Ва ўсіх раёнах Віцебскай вобласці уведзена забарона выхаду на лёд. Яна будзе дзейнічаць як мінімум да таго часу, пакуль покрыва на вадаёмах не дасягне таўшчыні ў 7 сантыметраў. Першы лёд не трывалы, а таму самы небяспечны. З пачатку тыдня на тэрыторыі паўночнага рэгіёна патанулі 2 чалавекі. Ратаўнікі заклікаюць не рызыкаваць жыццём і не выходзіць на рэкі або азёры. Спасатели настоятельно призывают граждан, особенно любителей зимней рыбалки, к сознательности и ответственности за сохранение своей жизни и здоровья. Кроме этого, рыбакам следует не забывать о спасательном жилете, который нужно обязательно надевать при выходе на лед. МЧС призывает граждан соблюдать правила безопасности в зимний период. Не допускайте беспечности, берегите себя и своих близких, а в случае возникновения чрезвычайной ситуации сообщите о случившемся в службу спасения по телефонам 101 либо 112. З пачатку года на тэрыторыі Віцебскай вобласці патанулі 57 чалавек, у тым ліку 2 дзяцей. Каб гэтая трагічная статыстыка не павялічвалася, супрацоўнікі МНС праводзяць маштабную прафілактычную работу і нагадваюць асноўныя правілы бяспекі.